можна так все життя подорожніше. Ёсть хмарки, буде дощик, ён нам допоможе. Злітуйся, Господь з неба, почастуй нашу глебу разом. Ёсть хмарки, буде дощик, ён нам допоможе. Злітуйся, Господь з неба, почастуй нашу глебу. Что, будет дождик? Ласка падає, як дощ, лови, лови, не отпусти. Бог любить мене, свою радость дарма дає. Жадаю вам ласки, дощ Божої ласки. Каб у ваших серцях виновіта наші спрагнені душі отримали гэтую Божу росу. Ну, уже ми що всі настроїлися. Зараз буде розпочинатися концерт, тому, дорогая молодь, хто десь вечеряє, запрошуємо, підходьте сюди ближче. Розпочинаємо згодно з нашою програмою на 20 минут спознення. Ну, а що нам спешить, до раниці поспіємо. Ну. Запрошуємо активний уділ у концерті, можна вставати, можна кляскати у долоні, можна підпівати, можна скакати, все, що хочете. Все на хвалу Божу робите, що? І танцевать. Вядомо, що можна і танцевать. Я тут когось позичу мікрофон. Гэта чий мікрофон? Ось, то сустракаем группа Ляуданс. Веселые ребята, правда? Ну, мацнее, ну им не будет хочется спевать, не захочется. Хтось есть на поле? Не чую. Вітаем вас шчыра, сябры, гурт Ляуданс. І першае, ведаеце, першае, што я хацеў сказаць, хвала Езусу Христу. Таму цярпенне папросту, за што невядома так адразу, без сэнсу, што цалкам праўдзіва па шчаках бягуць слёзы, нібы парасяты. Бог ведае найлепей, таму ўсё іначай, таму ўсё іначай. Часам просьбы спаўняе, каб нас прысароміць. Бог ведае найлепей, кахаем так прыгожа, што зноў немагчыма, хоць пісьмы па-старому і шэпт на паперы. Сустрэчы, што паціху вядуць нас да шчасця, якое цялём абліжацца раптам. Смерць так пунктуальна, неўчасна выходзіць, хоць вядома смерць, любоў ад смерці ратуе. Бог ведае найлепей, таму ўсё іначай, таму ўсё іначай. Часам просьбы спаўняе, каб нас прысароміць. Бог ведае найлепей.
Божая казала, што войнаў не будзе. Бог ведае найлепей, таму ўсё іначай, таму ўсё іначай. Часам просьбы спаўняе, каб нас прысароміць. Бог ведае найлепей. Дякую вялікі. Як ваш настрой? Бачу, там вось ёсць некалькі дзяўчат, которые вельмі класна танцуюць. Дзякуй вам за гэта. І калі хтосьці таксама заседзіцца так трошкі, то далучайцеся да іх. Тут, як сказаў Ксёндз, можна усялякімі рознымі спосабамі праслаўляць нашага Бога. Зерне жывой сапраўднай веры ўзрасці не можа дрэва дасягнуць вышыняў, калі яго трымае палова корня ў глебе. Я веру Хрыста у тое, што Бог всё можа перамяніць у жыцці, у тое, што змены прыйдуць да нас тады, калі моцна верыць. Сядзець, склаўшы рукі і думаць, што ўсё будзе само сабою прыйдзе аднойчы светлым цудам. Верыць напалову значыць не змагацца без спраў, задрэмле вера, а дзеянне ажывіць, дзеянне ажывіць. Я веру Хрыста у тое, што Бог всё можа перамяніць у жыцці, у тое, што змены прыйдуць да нас тады, калі моцна верыць. Стане магчыма не спасылацца на тое, што абставіны навокал не спрыяюць майму поспеху. Усё залежыць будзе ад таго, якая вера напалову ці на ўсю. Я паверу Богу. Стане магчыма не спасылацца на тое, што абставіны навокал не спрыяюць майму поспеху. Усё залежыць будзе ад таго, якая вера напалову ці на ўсю. Я паверу Богу. Всё можа перамяніць у жыцці, тое, што змены прыйдуць да нас тады, калі моцна верыць. Я веру Хрыста у тое, што Бог всё можа перамяніць у жыцці, тое, што змены прыйдуць да нас тады, калі моцна верыць. Зерне жывой сапраўднай веры ўзрасці не можа дрэва дасягнуць вышыняў, калі яго трымае палова корня ў глебе. Я веру Хрыста у тое, што Бог всё можа перамяніць у жыцці, тое, што змены прыйдуць да нас тады, калі моцна верыць. Я веру Хрыста у тое, што Бог всё можа перамяніць у жыцці, тое, што змены прыйдуць да нас тады, калі моцна верыць.
хай заходить Дух Твой. Хай заходить Дух Твой і землю обновить, дощ спливе у спеку разом. Нас Хай заходить Дух Твой і землю обновить, нас прогнених серця, святі обмині, пісня слави хай завжди звучить. Слава Єсусу, який життя мені дав. Слава, бо Он той, хто перший полюбив мене. Єсус, тільки Єсус Пан мой. Хай заходить Дух Твой і землю обновить, дощ спливе у спеку, дасть прагнених серців, а святі обмий мене, пісня слави хай завжди звучить. Хай заходить Дух Твой і землю обновить, дощ спливе у спеку, дасть прагнених серців, а святі обмий мене, пісня слави хай завжди звучить. Слава Єсусу, який життя мені дав. Узнесіть до Його свої руки. Слава, бо Он той, хто перший полюбив мене. Єсус, тільки Єсус Пан мой. Єсусу, який життя мені дав. Слава, бо Он той, хто перший полюбив мене. Полюбив Тебе, Єсус, тільки Єсус Пан мой. Хай заходить Дух Твой і землю обновить, дощ спливе у спеку, дасть прагнених серців, а святі обмий мене, пісня слави хай завжди звучить. Хай заходить Дух Твой і землю обновить, дощ спливе у спеку, дасть прагнених серців, а святі обмий мене, пісня слави хай завжди звучить. Проблеми. Як їх вирішати? Як ми вирішаємо свої проблеми? Ведаєте, кожен чоловік вирішає їх по-своєму. Хтось починає пити, хтось йде на самогубство, інші уживають, починають наркотики. Ведаєте, у чим моє вирішення проблем? У тим, що я їх довіряю Єсусу Христу, який перемог усі проблеми, який перемог усі тяжкості. І ведаю, що коли довірю щось Йому, то усе буде так, як треба.
стежками, да в облака иду. І крок за кроком все ближей узыходжу на гору. Вагон проблемы тяжкостью оттягивае назад. Не перадать яго ніяк, сам справиться я рад. Той, хто здолеў занести крыш на самую высокую гору, дапаможа адолена дорога ўся, да нейкі тут падман. Нічога не відаць паўсюль, сярэбраны туман. Ды кожная пылінка ў ім спявае цэлы гімн. І вось дзе радасць зразумеў, значыць я у ім. Той, хто здолеў занесці крыж на самую высокую гору, дапаможа, паможа, паможа, паможа. Калі заспее в облака, прольется на землю и будет стукать кроплями у кожную сям'ю. Закрый, схавай свой парасон, не статься кап сухим, бо ці можа без воды штосьці ўзрасці. Той, хто здолеў занесці крыж на самую высокую гору, дапаможа, паможа, паможа, паможа. Поможа, поможа. О, я бачу, вже кола павялічваецца. Тых, хто устае, падымае рукі. Клас, дзякуй вам вялікі. Наступная песня называецца, зараз скажу, як называецца. Скажыце, вось, як вы думаеце, як вам хочацца, ці хацелі бы пачуць голас Божий? Так, о, класна. Я чую такія моцныя крыкі, значыць, хтосьці моцна вельмі хоча. Але я задумваюся аб гэтым часта, я таксама хацеў бы пачуць голас Божий. Я спадзяюся, што я яго чую. І разам з гэтым я задумваюся кожны раз аб тым, ці гатовы я быць адказам на ягоны гэты голас. Давайте імкнуцца да таго, каб быць адказам на Божий голас, бо калі мы чуем, нельга не быць адказам. Быць адказам на голас, пачуты з глыбіні прасторы і часу. Той, хто кліча, выбраў цябе са свайго анёльскага даля віду. Хто кліча, выбраў цябе са свайго анёльскага даля віду. Цябе паклікаў невымоўна, каб ты пачуў і адгукнуўся. Той, хто кліча, выбраў цябе за свайго анёльскага даля віду. Хто кліча, выбраў цябе за свайго анёльскага даля віду. Нячуйная бездань між намі.
Молчаливые голосы, кликанье и отказ. Як пунктиры небесных стяжин, як пунктиры небесных стяжин. Як пунктиры небесных стяжин. Быть отказом на голос, почути з глибині простори і часу. Той, хто клича, вибрав тебе со свого ангельського даля виду. Хто клича, вибрав тебе со свого ангельського даля виду. Ну что, будем отказом? Класс, дякую. Наступная песня называется «Годны». Я думаю, что вы смогли бы ей с нами соспевать. Давайте поспробуем припев. Ён Бог и Пан, спрадвеку на веки. И то же самое разом все, добро? Раз, два, три. Ён Бог и Пан, спрадвеку на веки. Ён Бог и Пан. Поехали. На веки, ён Бог и Пан, спрадвеку на веки. Амен. И в конце амен. Ну а теперь я хочу вас почуть. Добро? Раз, два, три. Ён Бог и Пан, спрадвеку на веки. Ён Бог и Пан, спрадвеку на веки. Ён Бог и Пан, спрадвеку на веки. Амен. Ну, я бачу, що ви стараєтесь, вельми класно. Ну, звісно, у мене тут колонок вельми шмат, але я вас чую серцем. І, а Бог, я ведаю, тим більше чує вас. Молодцы! Спрадвеку на веки, амен. Мы хочем неизменно тривать у любови и правде. О, тебе прославлять, одячить Пану усёю душой. Тебе только слава и честь. Разом усем! Ён Бог и Пан, спрадвеку на веки. Ён Бог и Пан. Ты личишь его своим Богом и Паном. Ён Бог и Пан, спрадвеку на веки. Амен.
Давайте зараз попросимося разом у нашого Бога сапраўднай веры. Такой веры, про якую мы не прачытаем ні ў якай замудронай кнізе. Пра яе нас не навучаць у школе. Яна нараджаецца ў нашым сэрцы і прыходзіць толькі ад Бога. Яна малая, але яна сапраўдная вера. Веру, про якую не вучаць у школе, не пішуць кнігі, не гаворыць навука, што родзіцца як леў з ведучымі вачыма, хоць іншыя каты сляпыя. Верой ёсць вера малая. Як не разважае шчаня, чаму хвастом размаўляе, без красамоўства, што капыткам стукае ў пекле, яна не правярае, каб спасцігаць, але для таго, каб ведаць, і паўтарае 1+1 гэта 3, бо як двое заўсёды ёсць сярод іх Езус. Тая вера перасоўвае горы, тая верой ёсць вера тая, што перасоўвае горы, тая вера ходзіць па моры, хоць кажа, што многа яшчэ не спазнала, праўдзівай верай ёсць вера малая. Скажите, ну я разумею, что сегодня уже другі дзень сустрэч моладзі і ўжо там 6-й мусіць дзень майстэрні. Вы стаміліся ці вы яшчэ можете спяваць? Я бачу, што танчыць можете, значыць, галасы таксама яшчэ павінны быць. Мой збавіцель песню ведаем? Мой збавіцель песня такая ёсць, так? Заспяваем яе разам. Вось, а ты, напрыклад, хто яшчэ сядзяць у лавачках тут і, можа, трошкі падмерзлі, то я бачу, што там вельмі людзям цёпла. Далучайцеся да іх, праслаўляем разам Бога. Поехали! Мой збавитель любоў сваю даў мне. О, чаму так моцна ён палюбіў мяне. Новае жыццё
любоў сваю даў мне. О, чаму так моцна ён палюбіў мяне? Новае жыццё мне сёння хоча падарыць. Вечна буду разам з Езусам я жыць. Вечна буду разам з Езусам я жыць. Навекі, хей-хей-хей, на-на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя, хей-хей-хей, на-на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя, хей-хей-хей, на-на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя, хей-хей-хей, на-на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя. Веселей! Мой збавитель любоў сваю даў мне. О, чаму так моцна ён палюбіў мяне? Новае жыццё мне сёння хоча падарыць. Вечна буду разам з Езусам я жыць. Буду, вечна буду разам з Езусам я жыць. Навекі, хей-хей-хей, на-на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя, хей-хей-хей, на-на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя, хей-хей-хей, на-на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя, хей-хей-хей, на-на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя, хей-хей-хей, на-на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя. Разом, разом! Хей-хей-хей, аллилуйя, хей-хей-хей, на-на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя, хей-хей-хей, на-на-на-на, хей-хей-хей, аллилуйя. У кожнага з нас ёсць сумленне, напэўна, так? Я хацеў запытаць, ці у кожнага з нас, як вы лічыце, ёсць сумленне? Так, аб гэтым, Алёна, так, кажуць многія святыя, напэўна, так? Вось, давайце ж прыслухоўвацца да гэтага голасу і лічыць так, што гэта гаворыць нам, напэўна, Бог, і нідзе мы не схаваемся ад яго, нідзе мы не схаваемся ад ягоных вачэй, таму што яны бачаць нас з вамі знутры. Не губляй з віду высокага гледача, хто вырашае справы чалавека. Куды не ідзеш, што не робіш, цемры ці сярод дня, наглядаюць над табой Божыя вочы. Плён вернага, калі я з табою, і неба веліч буслоў узлёт. Я открываю той порою і разом з промнямі святла узношу голос свою гору. Живая толькі вера, каб была, бо ў ёй мы адчуваем волю. Бо ў ёй мы адчуваем волю. І разом з промнямі святла узношу голос свою гору. Живая
толькі вера, каб была, бо ў ёй мы адчуваем волю, бо ў ёй мы адчуваем волю. Дякую вялікі, што прыйшлі сюды, тут вельмі цёпла з вамі. І тут лепей чуваць, дарэчы, хто там далей стаіць, можа дрэннавата чуваць, тут добра вельмі чуваць. Зараз вясёлую просяць, так? Ну, якраз у нас была. Вось бачыце, мы чытаем вашыя думкі, ці вы нашыя. Яна называецца «Адзінства». Ну, але ж на вясёлую і трэба і патанцаваць вам, напэўна, так? Ну, окей, паехалі. Добра руки, не браць нічога бруднага ў іх. Будуць прыгожыя, белыя і чыстыя, ды навошта патрэбны яны? Ні да чаго не дакранешся, шкада сапсаваць чысціню. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Разам. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Патрабую тваёй чысціні, каб падысціся ад свайго балота. Не бойся сваю руку працягнуць, гэта табе не пашкодзіць. А можа, калі прыглядзішся, не так усё брудно во мне. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Адварочваешься ад таго, хто ідзе не тваім шляхам. Все жывуць сваёй праўдай, і ў канцы кожны прыйдзе да сваіх варот. І што убачыць за імі вароты праўды толькі адны. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Разам усе. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Яшчэ раз. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Ну, яшчэ одна вясёлая і скончым потым яшчэ адной. Зараз рыхтуецца майстэрня. Так, у нас засталося яшчэ 2 песні. Клас. Класна было з вами. Прославляйте Пана Бога, зараз будзе песня. Уваходзьце, спявайце Богу гімны, благаславіце Яго імя, хваліце Пана сёння. Праслаўляйце Пана Бога, все народы, свае справы і малітвы
яму колькі спяваць всё жыццё. Прославляйте Пана Бога, все народы, свои справы и молитвы доверяйте Ему. Прославляйте Пана Бога, все народы, свои справы и молитвы доверяйте Ему. Сябры, і у нас засталась апошняя песня. Для вас играли Алексей Недвецкий на бас-гитары, Максим Боланс на барабанах, Алена Палачанская на синтезаторе, я Андрей Лукин спевал для вас, играл гурт Ляуданс. Зараз заграємо апошню песню, яка називається «Скарб сусіду». Все разом, давайте. З самого ранку жуть тыя ж галасы. Кожны день падымацца на гару. Яна як вчора, так і сёння, в снезе і ў пяску. Гэта наш сапраўдны высілак і спакой. Знакі ты маляваў сцяж наших шляхоў, каб не згубіцца нам у ветры слоў. Пасярод сляпой пустыні хто раскажа нам пра любоў, як любіць, калі ты болю не знайшоў. Так кожны боль выяўляе запал, наших душы змушае сцішаць, волю нашых в сэрцы садзіць, ружы ў церне сваёй зямлі. Я знайшоў скарб сусвету ў адзінай хвіліне, калі неба аб'яднала ўсіх нас у адно. Чысты вобраз, святы голас не пагардзіў мной, падарыў мне цяпло. Вечары будзеш шукаць сэнсы мінулых падзей, па нотах ціха збіраць спеў учарашніх дней. Можна доўга не згаджацца, злавацца і падаць у адчай, толькі неба ўсё трывае і ты трывай. Так кожны боль выяўляе запал, нашых душы змушае сцішаць, волю нашых в сэрцы садзіць, ружы ў церне сваёй зямлі. Кожны вечар і ноч ты цярпі і захоўвай свой успамін пра штодзённай падзякі плады, западораны ветрам пустынь. Дякую, великий гурт Ляуданс сыграў для вас. З Богом.
14-15. Kochani, mam nadzieję, że publiczność nam wybaczy te 5 minut, które musimy przygotować scenę. W ogóle witam was wszystkich bardzo serdecznie! Wykonamy 5 utworów. Na początku chór i majsternia zagra piosenki uwielbieniowe. To nasz Bóg, to nasz Pan. To nasz Bóg. A kto jest naszym Panem, kto jest naszym Bogiem? Wielkie brawa dla was. Nie. Chór, proszę, to nasz Bóg, to nasz Pan. Z tyłu ustawiamy ich, tak? Dobrze. Kto śpiewa? Kasiu, zaproś dziewczyny na scenę. Czy jest Paweł Sawicki tutaj? Paweł Sawicki, prosimy Ciebie na scenę. Czy jest Paweł Sawicki? Czy jest Paweł Sawicki? Rozumiem, nie ma Pawła Sawickiego dzisiaj, tak? Gitarzystów prosimy na scenę.
informacja dla Piotra i Szymona. Kochani, po naszym występie, bardzo krótkim, będzie pokaz naszych przyjaciół z Krakowa, którzy przyjechali i wczoraj robili zajęcia cyrkowe, a dzisiaj pokażą swój program nocny. Ten program będzie tam na trawie. Do Piotrka, Piotrek, to chodź, 2 słowa powiedz do mikrofonu, co to będzie, jak oni się montują w tym czasie. To jest Piotrek Krawczyk, wielkie brawa! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam was wszystkich. Za chwilkę się odbędzie, tak jak tutaj już powiedział Janek, nasz pokaz ogniowy. Będzie się odbywał po mojej prawej stronie tam. Teraz my się tam rozkładamy, więc bardzo bym prosił, żeby tam nikt nie podchodził. Ogień będzie prawdziwy, także błagam, nie podchodźcie za blisko, nie dotykajcie niczego. I jak skończymy, bardzo ważna rzecz, nie dotykamy i nie dmuchamy do misek, ani nie ruszamy nic, co tam będzie leżało koło nas, okej? Еще раз повторяю, там, где они с правой стороны раскладывают свою пиротехнику, это будет настоящий огонь. Настоящий огонь будет. И просили очень сейчас сюда не подходить, и потом тоже не подходить, потому что если сгорите, ваше будет... больно будет вам. Вообще не подходить к тому месту. Tam огонь nastojaszy. Szymon, podejdź jeszcze do tego, sprawdź teraz muzykę. Daj pendrive'a panu i będzie szybciutka próba muzyki, czy to nam wszystko gra. I jeszcze taka ostatnia informacja, tam gdzie robimy pokaz jest taki delikatny spad w dół, to bardzo bym prosił, żeby wszyscy się ustawili po prostu u góry, żeby nikt nie schodził na dół, tylko naokoło tego dołu takiego. Dziękuję bardzo. Ja tak samo chciałabym złożyć wielką udziału wszystkim, всем, которые с нами пели. Для нас это большая новость, для нас это большое событие, потому что мы встретились здесь, мы познакомились все здесь, на этом месте. Эти песни, все, которые мы поем, мы слышали все в первый раз, перед тем, как сюда приехали. Поэтому я думаю, что вам понравится. Мы надеемся, что вы будете участвовать в нашем пении, будете вместе с нами славить Бога. И просто будьте с нами в этом. Да. И еще потише чуть-чуть микрофон. Будьте с нами. Два. Раз, лучше. Раз, раз. Nadia. Halo, halo, czy wszyscy mnie słyszą i chociaż trochę rozumieją? Mam nadzieję, że tak. Zaraz zaczniemy nasze krótkie uwielbienie, bo nasze występy nie łączą się tylko ze śpiewaniem piosenek, tylko także każdorazowym wykonaniem chcemy wielbić Pana Boga, tak? Mam nadzieję, że wy też i też jesteście w gotowości. Zapraszamy wszystkich tutaj do przodu. Kto ma z nami Идите все ochotę вперед, śpiewać? ближе к нам, кто хочет петь с нами вместе, славить Бога. Czy znacie taką piosenkę Nasz Gospod, Nasz Car? Кто наш пан? Кто знает такую песенку? Кто знает такую песню? О, уже немножко больше рук. Кто наш Бог, кто наш пан? Я думаю, что многие слышали. Этим разом мы будем петь ее на белорусском языке. Наш Господь, наш Царь, будем хвалить Его. Nasze serca, dłoni, хай хвалять Его.
Так что мы будем петь, и вы будете петь с нами. И вместе мы научимся. To nasz pan. Da, mikrofon. O. Nie, dzwonię. To nasz Bóg dał temu cwierku nowego temperaturę. Nie pomyśleć Chór zaraz zaśpiewa refren kilka razy, więc wszyscy się nauczymy tego refrenu, dobra? Dobra. Gitarzyści tutaj jeszcze się podłączają. To może zrobimy tak, że ja śpiewam. Musicie być bardzo wyrozumiali dla mnie, bo ja nie znam dobrze białoruskiego. Ale póki oni się jeszcze uczą, to my się po prostu nauczymy, dobrze? Kto nie zna, to powtarza. Melodia jest taka. Ja śpiewam, wy powtarzacie, ok? Po jednym wersie. Raz, dwa. Nasz Gospod, nasz Car, sławić Jego, nasze serca rani, chwalać Jego. Nasz Gospod, nasz Car, будем sławić Jego, nasze serca rani, chwalać Jego. Jeszcze trochę przyspieszymy, ok? Bo będziemy trochę szybciej śpiewać. Uwaga! Raz, dwa, trzy. Nasz Gospod, nasz Car, будем sławić Jego. Nasze serca dalani, sławiać Jego. Nasz Gospod, nasz Car, будем chwalić Jego. Nasze serca dalani, chwalić Jego. Хорошо, dobra. Śpiewajmy razem. Uwaga! Nasz
zgromadziłeś tak licznie. Kto ma jeszcze ochotę przyjść, to zapraszamy. Jest dla każdego miejsce tutaj w naszej przestrzeni modlitewnej. To trudne słowo. Zapraszamy. Będziemy się jeszcze mocniej modlić, jeszcze mocniej uwielbiać Pana Boga pięknymi pieśniami. А сейчас мы споем песню, которая называется «Стоишь у наших дверей». То есть это песня, которая была написана очень давно группой New Life Aim, гуртом, которая рассказывает о том, что Господь Иисус Христос стоит у наших дверей, у дверей нашего сердца, стучит к ним и взывает, кто пойдет за мной, кто отворит эту дверь, кто будет со мной вечерять, кто встретится со мной. Я бы хотела, чтобы вы в этой песне призвали к Иисусу, чтобы Он пришел в ваши сердца, был с вами, и чтобы мы славили вместе этой песню нашего Господа Иисуса. Будьте с нами.
прошу Тебя, Господь, чтобы Ты стучал в наши сердца, Господь, стучал своей радостью, своей любовью, Господь, с теми самыми лучшими, Господь, вещами, которые Ты хочешь, Господь, хочешь дать нам, Господь, с которыми Ты приходишь к нам, Господь, с той радостью, Господь, с той силой, Господь, с тем желанием, Господь, любить друг друга, с тем желанием, Господь, быть друг друга радостью, Господь. Я так благодарю Тебя за это время, Господь. Я благодарю Тебя за это время, которое мы могли проводить вместе с друг другом. Иисус, будь с нами. Я благодарю Тебя, Иисус. Будь прославлен, Господь, в наших сердцах. Будь прославлен вовек. А сейчас прозвучит песня, которая называется «Твоя милость». И мы вместе споем о том, Twoja miłość jak morze gwiazd za dnia. Twoja miłość sprawia, że nieskończenie dobry, święty duch ogarnia
Twoja miłość jak morze gwiazd za dnia. Twoja miłość sprawia, że nieskończenie dobry święty duch ogarnia mnie. Twoja miłość jak ciepły deszcz. Twoja miłość jak morze gwiazd za dnia. Twoja miłość sprawia, że nieskończenie dobry święty duch ogarnia mnie. Dziękujemy bardzo orkiestrze. Orkiestra zostaje. Tak. Uwaga, teraz będzie bardzo ważna piosenka. Będziemy teraz czcić kogo? Jezusa! Dokładnie, czcijmy Jezusa. Uwaga!
Kochani, świętujemy zmartwychwstanie Pana Jezusa Chrystusa, bo właściwie jutro niedziela, Woskresenie według kalendarza Starego Testamentu zaczyna się właśnie od zachodu słońca, czyli mamy już noc zmartwychwstania Pańskiego. Dziękujemy serdecznie, dziękujemy chórowi. To była majsternia. Ula, Kasia, Piotr Jankowski, Łukasz Pospieszalski, Franek Pospieszalski, Witek Góral i cała masa fantastycznych. No i zespół skrzypkowy zaraz zobaczycie jeszcze raz, a w tej chwili proszę na scenę kolejnych warsztatów. Jest Wład, jest Daszeńka, jest Lilka, Jana, Paweł, Ola. Chodźcie, zaśpiewamy pieśń o Matce Najświętszej, o Matce Maryi. I Aldona. Jest Aldona czy nie? A jak nie ma Aldony, to zaśpiewa tutaj, do przodu, chodźcie. Wład, wszyscy tu do przodu. A oni nie mają jak zejść. Proszę bardzo, chór schodzi tędy. Prigłaszają was zjes. Bardzo proszę. Seredine jest w Lestnicu. Proszę. Wielkie brawa dla chóru! I zapraszamy, żeby chór został, bo teraz zaśpiewamy pieśń o Matce Najświętszej i liczymy też na wasz udział w tym. Można śpiewać razem z nami. Chodźcie do przodu. Tu stańcie, gdzie są światła. Może tu, blisko, przed perkusją. Lileczka, Dasza, Lilka, tu jest jaśniej. Jana, mikrofony. Nie, za chwileczkę będziecie potrzebni. Gramy ludowy, za chwilkę. Jana, mikrofon dla ciebie. Акустика, Денис, будет через раунд идти. А второй через дебокс, через первый дебокс. Первый дебокс. Почему нет? Первый дебокс. Первый дебокс. Второй дебокс. Гитара. Выровняйся. Микрофон за клавишами. На стереопаре потом.
Так, есть. Дай еще гитары в монитор. Czy Andrzej z tej zespołu Laudance, czy Laudance jest? Andrzej? Ujechali, aha. No nie. И хоровые микрофоны будут включены. Хоровые. Вокальные хоровые. Macie Boga, Maryja, Macie mojego narodzenia z braku niewoli, Macie powstania ze snu śmierci, Ciebie prosi, o Bogu trwać nauczy nas, wiedzi na Syna. Serce приносим, щиро раскрывшиеся души, мы Тебя просим, научи своей покоры, каждый из нас быть хоча добрым, прагни жить, як Божий Сын. Все души мы Тебя просим, научи своей покоре, каждый из нас быть Божа добрым, прагни жить, як Божий Сын.
Научи своей покоре, кожен з нас быть хоча добрий, нам і жить, як Божий світ. Научи своей покори, кожен з нас быть хоча добрим, прагне жить, як Божий син, як Божий син. To jest piosenka, która została napisana w górach przez naszego przyjaciela i ona czerpie z kultury góralskiej, z kultury źródłowej, z folkloru polskiego. Folklor białoruski też jest piękny i zobaczcie, można w odniesieniu do wartości narodowych, do kultury nacjonalnej sławić Pana Boga, wielbić Go tak jak nasi pradziadowie, tak jak nasi ojcowie, tak jak nasi bardzo dawni, którzy nas poprzedzali w wierze. Zobaczcie, za chwileczkę usłyszycie coś, co powstało tu na tej majsterni. Tu napisaliśmy tekst do tej piosenki i zachęcamy Was do wspólnej zabawy. Кожним словом, кожною думкою, і у радості, і у смутку славлю Єзуса. Кожним словом, кожною думкою, і у радості, і у смутку славлю Єзуса. Носим руки ми до неба, танцем співом, всьою душою славим Єзуса.
руки мы до неба, танцем, спевом, всей душою славлю Иисуса. Сносим руки мы до неба, танцем, спевом, всей душою славлю Иисуса. Кожним словом, кожною думкою і у радості, і у смутку славлю Ісуса. Кожним словом, кожною думкою і у радості, і у смутку славлю Ісуса. Зносим руки мы до неба, танцем, спевом, всей душою славлю Иисуса. Зносим руки мы до неба, танцем, спевом, всей душою славлю Иисуса. Dziękujemy wam bardzo. Wład, Jana, Lilka, Daszeńka, Ania, Alina, Masza, Paweł, Ola i zespół Alicja na altówce, Franek na skrzypcach, Ania na klarnecie, a dalej to nie widzę. Kto na flecie? Asia. Даша на Dasza na flecie. Siostra Zoja na skrzypcach, wielkie brawo! I Basia na skrzypeczkach. Niech Pan Bóg... Jeszcze? Все народы славять Бога, заспявала земля, земля. Сьогодні радость на Сионе, Пан зиходить с неба, с неба. Все народы славять Бога, заспявала земля, земля. Сьогодні радость на Сионе, Пан зиходить с неба, с неба. Настанет день, настанет день, настанет день, настанет день, и убачите Господа. Настанет день, настанет день, настанет день, настанет день, и загучит, загучит Ему хвала. Все народы славять Бога, заспявала земля, земля. Сьогодні радость на Сионе, Пан зиходить с неба, с неба. Славьте Пана все створения, Аллилуйя. Славьте Пана все створения, Аллилуйя. Славьте Пана у святыни, Аллилуйя. Славьте Пана у святыни, Аллилуйя. Славьте бубнам, славьте танцам, Аллилуйя. Славьте бубнам, славьте танцам, Аллилуйя. Славьте хлопцы и дівчати, Аллилуйя. Славьте хлопцы и дівчати. Все народы славять Бога, заспявала земля, земля. Сьогодні радость на Сионе, Пан зиходить с неба, с неба. Все народы славять Бога, заспявала земля, земля. Сьогодні радость на Сионе, Пан зиходить с неба, с неба. Все народи славять Бога, заспівала земля, земля. Сьогодні радость на Сионе,
Pan зыходит с неба, все народы славят Бога, заспевала земля, сёння радость на Сионе, Пан зыходит с неба. Pan przychodzi w nieba, zróbcie mu miejsce, zróbcie miejsce w swoich sercach. Wszystkie narody, naród białoruski, naród polski, sławić Pana Boga. Wszyscy ci, którzy zgromadzeni są, wszystkie ludy, wszystkich języków, wszystkich narodów, wszystkich kultur, niech wielbią Boga. Dziękujemy serdecznie. Wład, Jana, Lilka, Daszka, Alina, Maszka, Paweł, Ola. Dziękujemy serdecznie. Za chwileczkę, uwaga, kochani. I Jan Teraz Pospieszalski. Dziękuję. Za chwileczkę zespół Parakletos, czy Paraklet? Parakletos. Parakletos. Za chwilę, ale przedtem pokaz ognia. Piotr, chodź do mnie tutaj, jeżeli można Piotra prosić. Piotr ma prośbę do wszystkich duchownych, księża i zakonnice. Muszą pomóc mu zrobić taki łańcuch bezpieczeństwa, żeby młode dzieci nie podeszły za blisko ognia. Księża, zakonnice, wszystkie osoby zorganizowane proszone są o otoczenie miejsca. Piotr jest tam na miejscu, nie, tam Szymek chyba, a tu jest Piotr jak żywy. To jest Piotr! Wielkie brawa dla Piotra! Witam was jeszcze raz. Kochani, bardzo prosimy o tłumaczenie, czy jest ktoś, kto zna język białoruski i polski wystarczająco dobrze, żeby przyszedł do nas na scenę. Potrzebujemy pierewodczycy lub pierewodczyka. Нужna nam Jana, może ty? Ola? O, Paweł, jest Paweł, super, mamy Pawła. Paweł, weź drugi, jakikolwiek inny mikrofon weź, dobra? Okej. Bardzo bym was prosił na sekundę, żebyście jeszcze wszyscy na chwilę się do mnie odwrócili w moją stronę. Петр просить усіх поглядеть на яго. Усе на сцену, на хвилиночку поглядите. Dopóki ja stąd nie zejdę, tam się nic nie będzie działo, więc nie bójcie się, nic nie przegapicie. Вы нічого не пропустите, покуль Петр не спустится, там нічого не буде відбуватися. Так що глядите і слухайте. Także ja bym, zanim zaczniemy, chciałbym bardzo krótko wam coś powiedzieć o sobie jeszcze. Jest to dla mnie bardzo ważne, że tu jestem. Nazywam się Piotr Krawczyk, jestem z Krakowa, mam 23 lata. Перед тим, як ми розпочнемо, Петр хоче представитися, його звуть Петр, і він з Кракова, йому 23 роки. Dziękuję. Generalnie za chwilę będziecie mogli zobaczyć, co dla was przygotowaliśmy, ale wcześniej chciałem wam powiedzieć, że to nie jest takie standardowe, że jestem tutaj przed wami i mówię do tylu osób naraz, które na mnie patrzą. У принципі, ви убачите праз пару хвилин те, що ми підрихтували, але те, що тут відбувається, і те, що Петр тут знаходиться, це не так звичайно, це не звичайно для його. Jestem tutaj dlatego, żeby powiedzieć wam także coś o Bogu i chciałem wam powiedzieć, że Bóg zmienił całe moje życie i dlatego tutaj stoję. Петр тут стоїть, щоб сказати вам щось про Бога, а менавіта те, що Він змінив його життя. Chciałem wam powiedzieć, że Bóg bardzo mnie obdarował wieloma łaskami, wieloma talentami. Бог Петра одарив великою кількістю ласк, великою кількістю талентів. A jestem tu po to, żeby powiedzieć wam, że tak samo jest z wami, że nie wiem ile odkryliście swoich talentów, ale że Bóg złożył w waszych sercach, w waszych ciałach, umysłach ich naprawdę bardzo dużo. І те саме з кожним з вас. У кожного з вас тисячі талентів, і може ви гэта адкрылі, може яшчэ не, але гэта сапраўды так. Ja się wywodzę z Krakowa, z bardzo biednej dzielnicy trudnej. Teraz jest o wiele, wiele lepiej, ale jak się wychowywałem, to tam było bardzo dużo patologii, bardzo biednie, jestem z biednej rodziny. Калі я выхоўваўся ў вельмі бедным раёне Кракова. Зараз там сітуацыя лепшая, але на самой справе я паходзіў з вельмі беднай сям'і, і гэта была такая паталагічная раён типа шабаноў кракаўскіх. I to jest niesamowite, to jest cud od Boga, i że ja mogę teraz robić takie rzeczy. I jak wy zobaczycie, coś tam będzie działo, jak widzieliście, co się działo na tej scenie i myślicie, że to jest coś wielkiego, to tak naprawdę to jest nic w porównaniu do tego, co wy możecie zrobić za kilka lat.
Калі вы зараз убачыце, што мы тут робім на сцэне ці будзем паказваць у сваім шоу, то на самой справе гэта цудоўныя рэчы, але гэта нішто ў параўнанні з тым, чаму вы можаце навучыцца, развіваючы свае таленты за пару гадоў. Nie trzeba mieć żadnych pieniędzy, nie trzeba mieć nie wiadomo jak pewności siebie ogromnej, ani pieniędzy dużo w kieszeni, żeby zacząć robić niesamowite rzeczy. Не трэба мець шмат грошай ці шмат вялікай упэўненасці у сабе, каб рабіць цікавыя рэчы, несамавітыя рэчы. Tak naprawdę Bóg wszystkich nas powołał do rzeczy wielkich. Jedyne co trzeba robić, to Jemu zaufać. На самой справе Пан Бог нас паклікаў да вялікіх рэчаў. Адзінае, што ад нас патрабуецца, гэта даверыцца яму. Nie będę dużo teraz mówił, żeby już nie przedłużać. Za chwilę zaczniemy pokaz ognia, ale jeszcze wcześniej chciałem was tylko bardzo serdecznie zachęcić do tego, żebyście szli za Jezusem i odkrywali swoje talenty. Доўга казаць Пётр не будзе, і он толькі хоча сказаць, каб вы давяралі Пану Езусу і ішлі за ім, каб адкрываць свае таленты. Ostatnie słowo jeszcze techniczne przed występem. Тэхнічнае слово перад выступленнем. Jeszcze raz bardzo proszę, aby nikt nie przekraczał tej linii, którą tam robią kapłani czy siostry, bo to jest bardzo niebezpieczne. Вялікая просьба не перасякаць тую лінію, якая створана з нашых святароў, законніц, таму што гэта сапраўды вельмі небяспечна. I aby nikt przed występem, w trakcie, ani po jego zakończeniu niczego nie dotykał. І калі ласка, ні да выступлення, ні ў працэсе выступлення, ні пасля, нічога не трогайце. Проста глядзіце і атрымоўвайце асалоду. Za sekundę zaczynamy. Teraz bardzo proszę o zgaszenie wszystkich świateł już. Калі ласка, выключыце ўсё святло і праз пару хвілін пачынаем. Усё святло. Дай дебокс. Второй дебокс. Ты дай, чтоб мы слышали, что ты там. Все, хорошо. Раз. Ostatnia prośba. Bardzo proszę nie robić zdjęć ani filmików z fleszem, z lampą. Tam będzie bardzo dużo ognia, więc będzie jasno. Proszę nie świecić. Калі ласка, не фатаграфуйце з успышкай. Выключыце успышку на фотоапаратах, і ўсё будзе добра. Убери наш свет немножко. Ну, лампочку притуши, вниз опусти. Давай, музыка.
Dajcie muzyku, oni хочет bis, jeszcze Zugabe. Jeszcze, o jest. Микрофон, который в линейный ход включен, вокал гитариста. Раз, два, три, раз, раз. Хорошо. Раз, два, три. Раз. Дима, иди сюда. Шановная молодь, у нас программа затягивается, поскольку у нас и біс не раз бывае. Хочу сказать, что у гэтым моменте перед тым, як распачне свой выступ Параклітас,
У касцёле праз 5 хвілін распачнецца паводле плану адарацыя на свяцейшае сакраменту, который будуць весці музыкальны праект рыбы. Хто хоча ісці на малітву, ёсць такая магчымасць. Хто хоча застацца тутай на канцэрце, калі ласка, заставайцеся. Паслухайце голас свайго сэрца і зрабіце тое, што ён падказвае. Мы скрасим конец вашего вечера, дорогие друзья. Кто здесь остается, остается здесь. Кто идет на молитву, направляется в сторону костела. Группа Параклетос. Благодарю. Jest prośba od muzyków z Polski, żeby otworzyć halę. Chcemy instrumenty spakować. Żeby ktoś mógł otworzyć halę. Dziękuję. Зажигает огни, где летим так быстро, мы остались одни. Где-то позади шумит последний трамвай, мы идем пешком и ничуть не жаль. Пустые улицы, а на них фонари манят идти за собой. Мы сможем идти навстречу солнцу, но век будет попозже встречать рассвет с собой. Что может быть дороже дни и ночи, чтобы гулять до рассвета, дни и ночи, шорты, майка и кеды. Я люблю лето, лето полюбит меня. Загадай желание, видишь, упала звезда. Дни и ночи, чтобы гулять до рассвета, дни и ночи, шорты, майка и кеды. Я люблю лето, лето полюбит меня. Загадай желание, видишь, упала звезда. Первым солнцем нежно скользнет по лицу. Ты улыбнешься не больно, сегодня все по плечу. Не надо на работу, можно спать до обеда. Ты не поверишь, как я люблю это лето. Искры костра взлетают выше и выше. Играй, гитара, вечно песня с неба услышит. Закеты и рассветы, походы и прогулки. Лето останется с нами в солнечном переулке. Чтобы гулять до рассвета, дни и ночи, шорты, майка и кеды. Я люблю лето, лето полюбит меня. Загадай желание, видишь, упала звезда. Дни и ночи, чтобы гулять до рассвета, дни и ночи, шорты, майка и кеды. Я люблю лето, лето полюбит меня. Загадай желание, видишь, упала звезда. Шорты, майка и кеды. Я люблю лето, лето полюбит меня.
гулять до рассвета, летние ночи, шорты, майка и кеды. Я люблю лето, лето, полюби меня. Загадай желание, видишь, упала звезда. Немножко хочу познакомить всех, немножко, с нашими музыкантами. Мишка, гитарист. Димка на джамбе играет. Это Максим. Просто стою у микрофона. Он стоит у микрофона качественно. И меня зовут Андрей. Меня влекут небеса, плывут облака по ним и манят за собою, за собою. Туда, где есть чудеса, туда, где есть что предназначено судьбою. Судьбою летим далеко, где утро растворит навсегда наши чувства грусти. Мы иногда одиноки, ты никогда не один. Смыслом наполнен она в списке причин. Мы любим свободу, ей так нужны наши сердца. Если духом ты падал, вставай, иди до конца. Тащу за собой, за нашей мечтой, порою даже против ветра, злого ветра. Знай, уже виден край страны неземной, где мы пойдем с тобой ответы, все ответы. Свойственно нам строить мечты, как замки воздушные над головой. Крылья расправив, мы к ним летим. Воплощаешь ты, я за все тебя благодарю, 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 благодарю. Мой сердечный друг, жду, сомкнется круг, и в глаза тебе я снова посмотрю. Все мои мечты воплощаешь ты, я за все тебя благодарю. Все мои мечты воплощаешь ты, я за все тебя благодарю, благодарю.
жить, любя, если нет тебя? Понапрасну я в огне страстей горю. Все мои мечты воплощаешь ты. Я за все тебя благодарю. Все мои мечты воплощаешь ты. Я за все тебя благодарю. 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 Мы благодарны Господу за то, что Он позволил нам воспевать сегодня святые имена вместе с вами. Дорогие зрители, папа дома. Папа дома. Папа дома. Папа дома. Проблем не будет никогда, и прочь мчится суета, когда папа дома. И боли в сердце больше нет, на все вопросы есть ответ, когда папа дома. Папа дома. Папа дома. Папа дома. Папа дома. Мой папа дома. Мы будем знать, что любит нас и никогда нас не предаст, когда папа дома. От сердца к сердцу разговор тьма не прорвется и за что, когда папа дома. Е-е-е. Папа дома. спать не хочется еще? Пора бы уже.
навсегда, так как ничто нас не разделяет. Не важно, где ты, мы одна семья. Не важно, кто ты, Бог тебя прощает. Секрет простой, ведь кровь Христа одна. И это то, что нас объединяет. Мы в одном духе среди учений, мы в одной вере среди конфессий, мы в одном море и Моисее. Ведь так учил нас всегда Сын Божий. Не важно, где ты, мы одна семья. Не важно, кто ты, Бог тебя прощает. Секрет простой, ведь кровь Христа одна. И это то, что нас объединяет. Мы в одних мыслях средь философий, мы в одних песнях среди мелодий. Мы так едины, что неразлучны, а потому что не просто люди. Не важно, где ты, мы одна семья. Не важно, кто ты, Бог тебя прощает. Секрет простой, ведь кровь Христа одна. И это то, что нас объединяет. Не важно, где ты, мы одна семья. Не важно, кто ты, Бог тебя прощает. Секрет простой, ведь кровь Христа одна. И это то, что нас объединяет.